У гэтыя хвіліны ў Гомелі праходзіць фінальны гарадскі этап рэспубліканскага конкурсу «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь». Адборачныя туры стартавалі ў снежні мінулага года. У абласным цэнтры свае сілы ў іх выпрабавалі 33 настаўнікі. Дыстанцыйнае тэсціраванне, завочнае прадстаўленне свайго вопыту паспяхова пераадолець гэтае выпрабаванне і дайсці да фіналу змагла толькі палова ўдзельнікаў. Сёння перад судзейскай камісіяй яны прадстаўляюць сваё майстэрства вядзення уроку. Гарманічнае спалучэнне класікі выкладання з інфармацыйнымі тэхналогіямі – адзін з галоўных крытэрыяў ацэнкі. Мэта конкурсу, дарэчы, не толькі ў выяўленні лепшых, але ў магчымасці абмену вопытам. Як паказвае практыка, свежыя і цікавыя ідэі ўсё часцей прапануюць маладыя спецыялісты. Вообще, я из педагогической династии, которая насчитывает несколько поколений как в Беларуси, так и в России. Этот конкурс – это такой хороший методический взрыв, поскольку за короткое время сразу осваиваешь множество технологий. И здесь не имеет значения, какой стаж работы у педагога и какая категория. Главное – его опыт работы, потому что молодые педагоги тоже могут соревноваться в своих знаниях с более маститыми педагогами. Пераможцы гарадскога этапу вызначацца сёння ўвечары. Наступным выпрабаваннем для іх стане абласны тур, які стартуе 3 лютага.